Права на працу – одно з галоўных канстытуцыйных правоў чалавека. З мэтай яго рэалізаваць тысячы людзей прыходзяць у цэнтры занятасці ў пошуках працоўных месцаў. У Брэсце ў якасці беспрацоўных на сённяшні дзень зарэгістравана звыш 2000 чалавек. Вакансій жа ў 2 разы менш. І патрабуюць яны больш высокай кваліфікацыі, чым тая, якой валодаюць беспрацоўныя. Для того, чтобы как-то наши безработные конкурировали на рынке труда, предусмотрена система переобучения. Активно прошел процесс набора в группы. В этом году мы направили на обучение на 30% больше, чем это было в прошлом году. Более 400 человек пошли получать профессии, которые будут пользоваться спросом на рынке труда. Як было адзначана падчас пасяджэння прэзідыума Брэсцкага гарадскога аб'яднання прафсаюзаў, на сённяшні дзень у абласным цэнтры выконваецца і адна з галоўных задач у вырашэнні праблем занятасці – стварэнне новых працоўных месцаў. Такіх у Брэсце за 8 месяцаў бягучага года створана 1870, але пакуль гэтага недастаткова. Хвалюе прафсаюзы і яшчэ адна з працоўных праблем. Нас сегодня волнует неполная занятость, неполный рабочий день, неполная рабочая неделя. Таких предприятий в городе достаточно, которые уже как норму используют эту неполную занятость. С одной стороны, это спасает от сокращений массовых. Возможно, эта неполная занятость дает хоть небольшую заработную плату. Прадпрыемства «Цветатрон» – одно з праблемных у Брэсце, наведаў старшыня абласнога аб'яднання прафсаюзаў Мікалай Басалай, каб на месцы азнаёміцца з працай калектыву. Цяпер ён тут невялікі – 230 чалавек. Раней у савецкія часы працоўных было звыш 7500. Паўправадніковыя прыборы, дыёды, пячатныя платы выпускаліся ў асноўным для патрэб абароннай прамысловасці. Цяпер абаронных заказаў няшмат. У апошнія гады вытворчасць значна скарацілася, прыбягаў завод і да работы ў няпоўную занятасць. Работники не вельмі ахвотна, але расказваюць, што яшчэ не так даўно працавалі па 3 дні на тыдні. Толькі з верасня перайшлі на поўны працоўны тыдзень. З'явіліся новыя заказы. Вот сентябрь, с августа где-то, сентябрь, я в августе в отпуске была. Была работа, девчата работали. Сентябрь, октябрь, бесперерывно даже. Работаем полную мощность. До Нового года нас сказали, есть заказы. Пошук новых рынкаў збыту, чым сёння і займаецца кіраўніцтва «Цветатрона», павінны вывести прадпрыемства на полную загрузку. Работаем 5 дней. На сегодняшний момент у нас получен большой заказ от Домсельмаша, плюс у нас постоянный российский заказ по военной продукции. Есть заявка у нас также на первый квартал 2017 года. Поэтому вопросов каких-то по работе на ближайшие полгода, 3 квартала они просматриваются. Сярэдняя зарплата на заводе 3 мільёны. Касцяк калектыву у асноўным людзі больш сталага ўзросту. Старшыня абласнога аб'яднання прафсаюзаў Мікалай Басалай паразмаўляў з працоўнымі і з адміністрацыяй на прадмет далейшых перспектыў завода. Падобныя сустрэчы традыцыйныя для прафсаюзных актывістаў. А на прадпрыемствах, дзе вядзецца рэструктурызацыя, плануецца бываць часцей. Если есть реструктуризация предприятий, если есть оптимизация численности, то она должна быть социально ответственной. Социально ответственный – это значит, что человека, если мы его увольняем с данного места, то в этом случае надо найти и сказать, куда он дальше пойдет. І такія падыходы, адзначыў Мікалай Басалай, павінны быць забяспечаны усімі прадпрыемствамі і арганізацыямі. Людмила Салзина, Сергей Лушников, телерадиокомпания «Брест».